Сёння кібербабёр прачнуўся крыху раней. Наперадзе шмат спраў. Трэба скончыць з закаткамі і абавязкова паказаць бацькам, як пачысціць свае дэвайсы, каб не трапіць пад пераслед з-за экстрэмісцкіх рэсурсаў. Што ж рабіць, калі вы праглядаеце ў Фейсбуку ці Інстаграме старонку, якую рэпрэсіўныя ўлады прызналі экстрэмісцкай? Па-першае, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, раю вам адпісацца ад гэтай старонкі. Па-другое, не дзяліцеся і не перасылайце паведамленні з экстрэмісцкай старонкі нікому. А калі падзяліліся, то выдаліце гэтае дзеянне. Па-трэцяе, не стаўце лайкі і не каментуйце пасты. А таксама праверце архіў вашых мінулых дзеянняў у Інстаграм і Фейсбук. Апынулася, што мама кібербабра ніколі не бачыла свой архіў у Інстаграм. Як жа яго паглядзець? Матуль, зайдзі ў свой профіль, націсні на тры палоскі ў правым верхнім куце і абяры пункт «Ваша актыўнасць». Праз архіў ты можаш паглядзець усе сторыс, якія посціла аж да 2017 года. Архіў Інстаграм паказвае толькі тое, што карыстальнік сам калісьці публікаваў у сторыс. Нават калі гэта быў рэпост. А як праверыць, якія пасты ў Інстаграм лайкала мама кібербабра? Гэта будзе наша хатняе заданне. Шукай поўную інструкцыю ў апісанні гэтага мульта. Тата кібербабра заўсёды скептычна ставіўся да Інстаграма. Таму ён часта жартаваў над мамай. Ён лічыць, што карыстанне Фейсбукам нашмат бяспечней. Але гэта памылковае меркаванне. У Фейсбуку таксама ёсць архіў і таксама захоўваюцца ўсе каментары і лайкі, якія карыстальнік пакідаў раней. А ну-ка, сын, як мне праверыць, якія пасты ў Фейсбук я лайкаў і дзе знайсці гэты архіў? Зайдзі ў свой профіль, націсні на трыкутнік у правым верхнім куце, выберы пункт «Налады і канфідэнцыяльнасць», праз журнал дзеянняў ты можаш паглядзець сваю гісторыю пошуку, каментары, падабайкі і шматлікае іншае. Каб даведацца, як паглядзець свой архіў у Фейсбук з тэлефона, шукай інструкцыю пад відэа. Працэс крыху адрозніваецца ад таго, як правяраюць архіў з камп'ютара. Дзякуй, сынок! Ніколі б не падумала, што разбірацца з архівамі месенджэру складаней, чым вызначыць, колькі цукру дадаваць у вішнёвы ўзвар. Усё ж добра, што ў свой час ты вырашыў пайсці вучыцца на кібербяспеку, а не на журфак, як мы раілі. Такім чынам ты таксама стаіш на варце свабоды слова і распаўсюджвання інфармацыі. Падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць наступную серыю мульта. Хутка пабачымся!